Кніга Псальмаў, Псальм 42. Кіраўніку хору Маскіль сыноў Коры. Як алень імкнецца да воды ў крынічных, так імкнецца душа мая да цябе, Божа. Адчула смагу душа мая да Бога моцнага, жывога, калі ж пайду я і з'яўлюся перад Богам. Сталі хлебам слёзы мае днём і ноччу, калі кажуць мне штодня: дзе ж Бог твой? Прыпамінаю я гэта і хвалююся ў душы маёй, бо я прыйшоў у грамадзе у самы дом Божы, з голасам радасці і вызнанняў святкаванню слаўляючай працэсіі. Чаму ты смутная, душа мая, і чаго трывожышся ва мне? Май надзею ў Богу, бо я ўсё роўна буду вызнаваць яго, збаўленне аблічча майго і Бог мой. Ува мне самім душа мая маркотная, таму успамінаю цябе з зямлі Ярдана і Гермону з гары Мізар. Бездань заклікае бездань пад шум вадаспадаў тваіх. Усе віры твае і хвалі твае на мяне нахлынулі. Калі ў дзень надзеліць мяне Господ ласкою сваёю, то і ноччу песня для яго ёсць у мяне, малітва да Бога жыцця майго. Кажу я Богу: ты мая скала. Чаму забываешся ты пра мяне? Чаму я крочу засмучаны, а вораг чыніць мне пераслед? Уздрыгваюць косці мае, а тыя, што прыцясняюць мяне, зняважылі мяне і кажуць мне штодзень: дзе Бог твой? Чаму ты смутная, душа мая, і чаго трывожышся ўва мне? Май надзею ў Богу, бо я ўсё роўна буду вызнаваць яго, збаўленне аблічча майго і Бог мой.